Все, зрозумів. Google поміняла правила всі і блытає заўсёды. Усё блытае, заўсёды мяняе штосьці ў творческай студіі. Шила на мыло. Кожны тыдзень. Так. Нават я павінен гэтую рэкламу глядзець. Всіх вітаю. Наконец мы смогли распачаць гэты стрим. Зараз я напишу. У канал. Прабачце, што зноў я не змог зразумець, як наладзіць OBS студія і YouTube, таму што заўсёды чамусьці YouTube неяк мяняе сваю творчую студыю у сэнсе прамых эфіраў, і ты не ведаеш, куды зайсці, што нажаць. Прабачце мне гуманітарыя. Неяк так. Хочу вас павіншаваць з вялікім святам, святам аднаўлення нашай незалежнасці. 1918 годзе ніхто не думаў, так, ці патрэбна зараз, мабыць, дачакацца лепшага часу. Краіна была між двух фронтоў, між двух імперый, але мы тады ўзялі і абвясцілі незалежнасць, якія бы цяжкія ўмовы не былі. І ўжо гэта, тое, што мы тады не прамаўчалі, то, што беларусы тады не прамаўчалі, дала падставы ўжо да таго, каб краіна, якую марылі аднавіць ужо вельмі даўно, яшчэ з часоў Рэчы Паспалітай, Вялікага княства Літоўскага, яна стала існаваць. Ёсць праблемы, канешне, пакуль што, але яна існуе, і гэта вельмі добра. Вітаю жыхароў Салігорска. Вы там трымайцеся, ганяйце ва ўсю моц. Сёння ўвогуле тэматыка будзе, канешне ж, пра БНР, пра Беларускую Народную Рэспубліку. Гэта краіна, яна праіснавала не так доўга, на жаль, але цікава, як выглядалі беларускія гарады ў той час. Чаму? Чаму я хацеў пра гэта сказаць і распавесці вам? Таму што гэта якраз той час да таго, як прыйшлі да ўлады Беларусі камуністы, а як вы ведаеце па маім ролікам, і ўвогуле ведаеце, яны не ставяцца, камуністы, яны не ставіліся ніколі з павагай да местнай архітэктуры, градабудаўніцтва і да спадчыны. І заўсёды, як яны гістарычны цэнтр Мінска руйнавалі, як яны заўсёды маглі там шматпавярховік паставіць на месцы ракаўскага прадмесця і гэтак далей, то бок цікава паглядзець, наколькі былі цудоўнымі гарады да таго, як ўсё-такі ўладу захапілі тыя людзі, якія нашу нацыянальную адметнасць не каштавалі. Вось, таму я вось сёння запрасіў госця, які таксама нам дапаможа, крыху распавядзе, адкажа на нашы пытанні. Прадстаўся, калі ласка. Вітаю, сябры, меня зовут Алексей Трубкин, я займаюся гісторыяй Беластока, беларускай гісторыяй Беластока і працую на беларускім радыё Рацыя. Тут знаёмы голас. Так. Вось. Так, глядзім, я просто для вас адчыню мапу. Цікава, як бачна, зараз паглядзім, ці бачна ввогуле. Просто у меня адстае крышачку. Якая ввогуле была ў афіцыйных межах Беларуская Народная Рэспубліка? Так, вось, адчынілась, добра. Глядзіце, то бок у афіцыйнай межы Беларускай Народнай Рэспублікі ўхадзілі не толькі такія велізарныя гарады, як там Горадня, Берасце, Магілёў, Віцебск, напрыклад, Мазыр, там Бабруйск, яшчэ выходзілі Беласток, Брянск, Смаленск, то бок Беларусь была больш, нават Вільня, наша сапраўдная гістарычная сталіца, яна таксама выходзіла ў афіцыйны склад БНР. Таму гарадоў было больш, чым зараз.
і гарады, яны тады яшчэ мелі такую вось сапраўдны еўрапейскі выгляд, яны не тое, што малі гістарычны цэнтр, яны выглядалі як гістарычны цэнтр, таму што гэта быў пачатак 20 стагоддзя. Так, то вось наконт Беластока больш падрабязна пра гісторыю горада раскажа гаспадар Алексей. Вось. Можаш расказаць увогуле А пра як гэты там горад? увогуле хтосьці нас чуе? Бо я, наприклад, тут ніякої реакції. Я можу побачити увогуле нейкі Ну, коментарі? 8 чалавек глядзяць зараз адначасова. Так? Вось Ну, потым добре, будуць больш. Я зраблю тайм-коды там. розумію. Ось, ні, ну було б просто файно, ну, каб, може бути, ну, каб була бачна нейка реакція, там нейкі, не ведаю, Ну, коментарі. я табе кідаў Стоп, спасылку які на відэа. Вось, Зараз, чекай. таму, Зараз, секунду. каб ты праз тэлефон адкрыў ці як, А, і там бачны зараз. будуць каментары, так. Зараз, почекайте. Хвилину. О, есть, все, маю, Ставить бачу. Так, чуваць меня, так? Так. Все окей з звуком? Ці може мені лепш подучити мікрофон, який каб... Не-не-не, все. О. Ну, пакуль ніхто не кажа пра гук, з гукам все добра. Як толькі скажуць, будзем вырашаць. Ну. Хвилину, почекайте, спробую подлучить микрофон. Добра. На хвилину включуся. Так, пакуль гость адключыўся, магу распавесці вам пра сітуацыю з блогам. Пішыце ў каментары, што вам цікавей наступным ролікам. Што мне заўтра здымаць? Пра вакзал 19 стагоддзя, які выглядае даволі сучасна пасля рэканструкцыі ці пра будаўніцтва новай сістэмы аўтобусна-трамваёвай. Падумаць. О, Сябры, чуваць мяне? вось вяртуўся. Хвіліну. Так, канешне, вельмі добра. Чуваць? Чекай. Зараз я павінен з'явіцца. Ну, уже з'явіўся. Ну, просто відэа ідзе з нейкай затрымкай на этой. Ну, з затримкой. Вось, распавядзі ўвогуле гісторыю Беластока прыкладна агульна, таму што гэта горад таксама даволі важны, думаю, для Беларусі зараз. Так, ну, здаецца, ўсё збольшага наладзілася, ідзе з пэўнай затрымкай, ну, але будзем спадзявацца, што неяк гэта збольшага будзе больш-менш нормально выглядаць. Ну, дык вось, сябры, калі мы кажам пра БНР, кажам пра мапы, там, пра ўсе гэтыя справы, пра гарады на гэтых мапах, ну, тут просто не трэба забываць, што все ж таки гэта, скажем так, абвяшчаліся гарады і агулам тэрыторыя, якая на той час была пад акупацыяй, пад нямецкай акупацыяй. І казаць, што там той ці іншы горад, які быў на мапе, ён насамрэч быў у складзе там той ці іншай краіны. Ну, бо не трэба забываць, што на той час свае мапы былі ў палякаў, свае мапы былі ў літоўцаў, дзе заходняя частка, напрыклад, на літоўскіх мапах там таксама Гародня, там Ашмяны, там все было ў складзе Літвы. Не трэба забываць, што это все было адначасова і, скажем, не было ні дакладнай, ні мяжы, ні так што все это трэба успрымаць, ну, вельмі, скажем так, акуратна, ну, і разумець, што калі было намалявана на мапе, то гэта, скажем, тое, на што прэтэндавалі. Напрыклад, калі это мапа БНР, то это гарады, на якія прэтэндавалі беларусы. І трэба памятаць, што далёка не ва ўсіх з тых гарадоў, якія былі на этой мапе ці на мапах
бо вядома, што іх было там некалькі, до канца не было вызначана. Весь час была спрэчка з урадамі, скажем, якія яшчэ не до канца мелі ўплыў на сваіх тэрыторыях. Це так же сама, як былі тыя спрэчкі з украінцамі, з палякамі, з літоўцамі. Дык вось, калі казаць пра, скажем так, як сітуацыя выглядала вось большага ў рэгіёне Белосток, Городня, ну, я думаю, что все ведают, что Городня была другой столицей БНР. Ну, там, наверное, реально была. Там были, скажем, ну, пэўны час існавалі ўмовы, ну, дзякуючы якім там утварылася пэўная там збройная сила, і апынуўся там і ўрад, і беларускія, шмат якія беларускія дзеячы, і агулам, ну, скажем, тут все так. Калі казаць пра Беласток, то ну, тут все вельмі складана, бо вядома, што калі на мапе Беласток хоць і быў у межах БНР, это як бы не азначае, што ну, фактычна тут была установлена беларуская ўлада, ці было нейкае беларускае прадстаўніцтва. Насамрэч, справа выглядала наступным чынам. У час нямецкай акупацыі, вядома, палякі ўжо пачалі пераймаць уладу, і быў пэўны перыяд, калі, скажем так, ну, такога безуладдзя, калі немцы адступалі, палякі яшчэ не здолелі арганізаваць свае, скажем, сваё прадстаўніцтва і устанавіць тут сваю ўладу. У Беластоку быў свой, скажем так, прадстаўнік БНР, а быў ім Кастусь Езавітаў. Як бы, ну, шмат, як бы, на жаль, мала хто пра гэта ведае, і як гэта выглядае. Я, ну, калі дазволіце, зачытаю вам такую невялічкую частку яго ўспамінаў. Тут насамрэч не шмат, але это дазволіць, скажем, уявіць, як выглядала сітуацыя ў Беластоку на той час. Дык вось, у 1919 годзе Міністэрства беларускіх спраў пры літоўскім урадзе, бо трэба памятаць, што беларусы на той час дамаўляліся з літоўцамі, каб, скажем, БНР стала, ну, скажем, ці стала саюзнай дзяржавай з Літвой, ці на нейкіх іншых умовах, скажем, змагла, ну, атрымаць нейкую пэўную там дапамогу ад Літвы, каб, скажем, неяк устанавіць сваю ўладу, прынамсі, вось на заходняй частцы Беларусі. Дык вось, у 19 годзе Міністэрства беларускіх спраў пры літоўскім урадзе, якое пераехала ў Гародню, прызначыла Кастуся Езавітава камісарам Беластока, ну, так званым начальнікам горада. Ну, трэба памятаць, што на той час гэта тое ж самае рабілі і палякі, кожны стараўся устанавіць там, як бы, сваю ўладу, свае прадстаўніцтвы. Дык вось, калі ён прыехаў, ён занатаваў пэўныя, скажем, свае ўражанні ад Беластока, і вось захаваліся такія ўспаміны. Яго зачараваў гэты старадаўні памежны горад, чыгуначны вузел, 5 дарог ва ўсе бакі свету, цэнтр прамысловай вытворчасці сукна, скуры, лесу. На 6,5 сотнях фабрык працавалі каля 10 тысячаў работнікаў. Дні праходзілі ў гарадскіх клопатах, а вечары і ночы Езавітаў праводзіў у бібліятэцы, што месцілася неўздалёк ад ягонага камісарыята з другога боку ратушы, заўсёдна дакладным гадзіннікам, 2 зялёнымі купалкамі, стрэшкамі. Адна большая, другая зверху меншая, на ёй узвышаўся крыж. Здаралася, Езавітаў выходзіў з бібліятэкі, а на ратушы гадзіннік адбіваў 7 разоў. На сон часу не заставалася, і начальнік горада паволі накіроўваўся да Белай царквы і касцёла з вострай гатычнай вежай над франтонам. Царква і касцёл месціліся насупраць ратушы. Ішоў бадзёра, ловячы марозныя подыхі ветру да рынка. Ён яшчэ не пачынаў працы.
і сустракаючы заспаных дворнікаў, якія адкідвалі з тратуараў начны снег, вяртаўся ўжо шпарчэй назад у свой кабінет. І тут яшчэ невялікая частачка тэксту. Прамысловасць у горадзе развівалася паспяхова і не патрабавала асаблівых высілкаў у камісарыяты. Езавітаў імкнуўся найперш актывізаваць у горадзе культурнае жыццё. Пачалася распрацоўка мерапрыемстваў да святкавання 600-годдзя Беластока з удзелам грамадскіх дзеячаў, харавых і драматычных гурткоў. Па школках прайшлі гістарычныя чытанні ў гонар 170-годдзя ад часу надання Беластоку гарадскіх правоў. Беласточчына, здавалася, абуджалася ад няпэўнасці, а ў лютым 19-го у горад увайшлі жаўнеры легіёнаў Пілсудскага. Езавітаў мусіў пакінуць горад. Вось такія цікавыя ўспаміны, якія, дзякуючы якім можна ўявіць, як выглядала сітуацыя ў Беластоку на той час. Вось так. Калі, можа быць, ёсць нейкія пытанні, нейкія заўвагі, то я з задавальненнем выслухаю і паспрабую адказаць. Вельмі падрабязна, так цікава, нават правёў нас успамінамі праз горад. Пішыце пытанні наконт Беластока, наконт заходняй Беларусі, таму што хтось спытвае, пра што гаворка ідзе. У назве напісана, проста тут у каментарыях вакзал Сітрамай, пакуль наш госць адыходзіў, так мы вызначалі, пра што наступны ролик здымаць буду. Вось. Цікава, канешне, той час быў, калі не заўсёды ты прасынаўся, не ведаў, у якой краіне жывеш. Вось хтосьці піша, калі б не было мяжы з Польшай, хадзілі б утульныя цягнікі між Брэстам, Беластокам і Гародняй. Так, калі б калію памянялі б на заходнюю ці на ўсходнюю, я думаю так. Ці ў Беластокі таксама две каліі адначасова, не? Не. Вось. Неяк так. У нас, кстати, вось чыгунка вось у гэтым сэнсе вельмі вялікая мяжа праходзіць між двумя чыгуначнымі сістэмамі, і яна не спрыяе, канешне, развіццю гандлі, на жаль. Але калісьці, мабыць, я не ведаю, у судоўнай будучыні, там, в развязе, мабыць, я не ведаю, калісьці у Берасці горадні правядуць яшчэ больш вузкакалейную галіну, я не ведаю. Вось. Наконт Мінска, гарадоў БНР, я таксама крыху падшукаў. Вось не спадарожнікавы. Гэта вельмі зараз смешна, я сказаў. Спадарожнікавы здымак, аэрафотаздымак. Спадарожнікі тады і не сніліся. Аэрафотаздымак Мінска 18-го года. Гэта вось якраз той год. Глядзіце. То бок, калі вось па цэнтру, я зараз пагляджу, ці бачна поўнасцю фотаздымак. Вельмі адстае, конечно. Так, крышачку пацягну выяву. Вось, глядзіце. З самого справа бачна такая парк, праз які дыяганальна праходзіць дарожка, так? То Александраўскі сквер. То бок Кастрычніцкай плошчы гэтага вялікага пляса не было. Ужо бачна ў Александраўскім скверы пабудаван быў тады Купалаўскі тэатр. І галоўная плошча горада была, канешне же, вось бачыце, крыху вышэй, я спадзяюся, што вы бачыце. Гэта плошча Свабоды. Плошча Свабоды, дзе быў і кафедральны, дзе былі ўсе саборы, ратушу акупанты расійскія знеслі. І бачыце, такая плюс-мінус не да канца складзеная квартальная забудова была ў Мінску. Шмат якія месцы былі даволі нават не сфармаваныя. І з левага ніжняга боку можна бачыць Віленскі вакзал, пра якога я распавядаў недаўна у роліку. То бок горад быў даволі невялікі, Мінск, у той час, у параўнанні з іншымі гарадамі.
ён проста знаходзіўся на вельмі такім стратэгічным месцы. Вось то, До речі, калі як і Білосток. ну так. То ўжо, што надалі потым сталічны статус горада, то і дала яму такое развіццё. То бок, ну вось вы бачыце, што ўжо там, дзе, напрыклад, зараз парк Горкава, ўжо, ну, амаль край горада, ўжо ўсё скончылася. Неяк так. Так. Все молчаць наконт Беластока. Вось цікава, ты яшчэ казаў, што ты сам родам з Поласака, так? Ну, з Новополоцка, так, але... з Новополоцка, ну так, гэта такая агломерацыя. Повідома, што... Так. Я чуў нават такія думкі Трусава, каб перанесці туды сталіцу, вельмі цікавая таксама. Вось. Это што ваша агентура? Ну так, ладно, жартую. Карацей, цікава, што горад калыбель беларускай дзяржаўнасці і ўвогуле тысячагодні горад і так далей, але калі я туды патрапіў, я крыху завышаныя чаканні былі, а тут бачыш, цэнтр даволі савецкі цэнтр, ніякіх забудоваў там, бачна Сафія, там тое-сёе, але цудоўна, што Скарына там стаіць па цэнтру праспект, не ў гонар Леніна, а ў гонар Скарыны. Але так, прям... там было там цалкам знішчана, там, умоўна кажучы, тое, што было знішчана, знішчылі канчаткова, а помнікі архітэктуры культавыя, якія можна было ацаліць, то данішчылі ўжо пасля вайны, на жаль. Ну так, я вось пра што хацеў сказаць, так што у ПНР, так, вось падчас БНР гістарычна мы яшчэ можам пабачыць тыя гарады, якія сапраўды засталіся беларускімі з велізарнай гісторыяй, з гэтым пластам, як у Еўропе. Калі б, так гісторыя павярнулася, канешне, не факт, што яна б так павярнулася, але калі б так не прыйшлі да нас вось гэтыя людзі, якія ввогуле нічога нашага не каштавалі, то мы зараз вандруем так па еўрапейскім гарадам, вось цікавімся, як все прыгожа, вось што там будынкі розных стагоддзяў, ўсё захавана і ўсё гарманічна выглядае. А ў нас такога няма, і ў нас шмат дзе вось гэта савецкае градабудаўніцтва, вельмі шырокія праспекты, між якімі вецер дуе, паветра дуе, так, і гэтак далей. Вось проста высновы такія, што калі людзі самі атрымаюць сваю краіну, то гарады атрымліваюцца лепей, таму што людзі, гараджане ўсё вырашаюць, і часцей за ўсё знаходзяцца нейкія кампрамісы. Не бывае такога, што давайся вось знясем стары горад, пабудуем 3 вежы. Вось, такое бывае, толькі часцей за ўсё пра... кажы. Тут таксама трэба проста браць пад увагу ўсё ж такі тое, што беларусы сталі гарадской нацыяй, вось менавіта пасля вайны, і, скажам, для іх тая архітэктурная забудова, якая збольшага ва ўсіх, што ў Менску, што там у Беластоку, што ў Вільні, яна реально была збольшага габрэйская, яны ментальна не былі звязаныя, скажам, там ці, скажам, найчасцей, не ведаю як дзе, з таго, што ведаю прынамсі, але ў Беластоку то дакладна амаль што ўвесь цэнтр это камяніцы, якія там належалі габрэям. То бок вядома, што тут было некалькі фактараў, чаму, скажам, нават у Беластоку, які ўжо апынуўся ў Польшчы, дзе хоць як бы тут і спрабавалі аднаўляць часткова там штосьці, але ўсё роўна тут яшчэ быў такі чыннік, што скажем, прасцей было знішчыць тое, што хоць і так фактычна было там знішчана на 80%, і аднаўляць з нуля проста ніхто не было, па-першае, ні сродку. Вось аналогію можна правесці, як это было ў Беластоку, у Польшчы, ці ў той жа Гародні, у Гародні больш захавалася, у Менску. У Менску, вядома, быў абсалютна новы план, план знішчыць усё цалкам, збудаваць сацыялістычны горад сонца, савецкі узорны горад.
нічога нагадваць пра вось гэтую мінушчыну, якая, скажем, ну, не суперечила і ідэалогіі, і не была асабліва цікавая ні новым жыхарам, якія прыехалі з вёсак. Вядома, што ну, з якой нагоды ім было бараніць гэтыя камяніцы, нейкія старыя будынкі, з якімі іх ну, ментальна нічога не звязвала, не ведалі ні гісторыю. Ну, я так лічу. Так ну, кстати, наконт жыхароў вёсак гэта так, таму што нават жыхары маленькіх гарадоў, на іх уражваюць, у іх уражанне бываюць ад архітэктуры тупа ад таго, што паверхаў шмат, то бок ведаеш, ну, карэнны жыхар Мінска не будзе фатаграфавацца з домам чужа і казаць, вау, там, хэштег Мінск, хэштег Сіці, там, а вось студэнткі, якія прыязджаюць там на першы курс, вельмі часта в інстаграме было бачна, там, насупраць дома чужа, там, ну, разумееш, так, ці штосьці такога, нейкіх жахлівых будынкаў, але чалавек, які прыехаў з вёскі, на яго такое ўражанне, ого, шмат паверхаў, усё, ім гэта больш захоплівае дух, чым нейкія там, ну, па іх меркаванню халупы там верхняга горада ці штосьці такое. Вось, таму, на жаль, тады не было ніякай там культурна-архітэктурнай адукацыі, людзі не разумелі кошт, да і ўлады нічога не разумелі. Яшчэ і сацыялізм тут будуем, якое было. То ўсё мешчане. Ну, неяк так, на жаль. Вось. То цікава, напрыклад, вось як у Мінскі так руйнавалі, вось пабудавалі гэты дом Мусінскага, руйнавалі Немігу. Я ў Польшы таксама бачыў такія дамы даволі велізарныя, як а-ля дом Мусінскі, то бок такія савецкія бруталісцкія агромныя сцены, муры кітайскія, так? Але яны чамусьці, ну, вось тут ва Вроцлаве, ва новых раёнах. Ну, гістарычны цэнтр как бы не закранулі. Ну, не ведаю, мабыць, і ў нейкіх гарадах такое таксама рабілі, я ну, не ведаю. Вось. Неяк так. Пішу, што вельмі цікавае суждзенне наконт таго, што ты казаў пра розныя фактары. А яшчэ вось ввогуле між першай сусветнай і другой сусветнай вайной. Вось, напрыклад, Беласток, ён вельмі хутка развіваўся, ці, напрыклад, ён хутчэй развіваўся да першай сусветнай, а потым ужо так, ну, што засталося. Ён пачаў развівацца пасля таго, як праз горад прайшла чыгунка. А гэта адбылося, я, на жаль, дакладна не памятаю, 1800... Ой, ну, на жаль, дакладна не памятаю. Ну, я разумею, прыкладна 19 стагоддзя. Ну, так. Менавіта прыблізна вось у час паўстання Каліноўскага, так, 1860-е гады, скажем так, калі ён пачаў развівацца. Скажем, што было такім адным з першых штуршкоў, калі вось з такога селішча пачало ператварацца ў горад. Хоць вядома, што на той час Беласток не быў, ну, цэнтрам, вядома, была Гродна, так? І меншым цэнтрам, бліжэйшым, быў, як, ну, не дзіўна, зараз, як бы не прагучала, это Бельск. Ён, як бы, Бельск-Падляшскі, сучасны. Ён нашмат больш, скажем, гістарычны ў параўнанні з Беластокам і больш такі, ну, даўжэйшы час быў цэнтрам. І вось, а менавіта Беласток стаў ператварацца ў цэнтр рэгіёна ўжо пасля другой сусветнай вайны, калі правялі мяжу паміж Польшчай, новую мяжу і БССР, калі паміж Гроднам і Беластокам прайшла мяжа, і Гродна засталося ў Беларусі, в Савецкім Саюзе, БССР, то цэнтрам ўжо, скажем, Падляшша пачаў становіцца Беласток. Ну, так, тут пішуць, што Каложна ў горадзе, напрыклад, в 19 стагоддзі гарадскія ўласці ратаваць не хацелі, калі в нём спаўзала. Людзей, якія укрэплялі склон, узмацнялі, дагнялі палкамі. Ну, бачыце такое стаўленне. Акупанты так і ёсць, добра напісаў
Ківідон, ці добра я назваў правильно. Вось, той же самы фара Вітаўта в агародні ўзарвалі. так. Такой цудоўны будынак, просто вось фара Вітаўта пры БНР яшчэ была, і ўвогуле, ну сапраўды горад вось для БНР вельмі значны. Ну, ось, до Там речі, фару Вітаўта, калі так можна пераскочыць трошечки на полацак, это можна параўнаць з касцёлам святога Мікалая. Значыць, таксама адзін з культавых будынкаў, адзін з найбольш такіх значных будынкаў, які быў знішчаны якраз у 60-е гады, таксама той же час, калі і фара Вітаўта. У вас яшчэ гэты будынак, дом з вушамі пабудавалі. Вось ён якраз быў на тым месцы збудаваны. Так. Ну так, яны, канешне, паруйнавалі все там краявіды, полоскі, і ўсё гэта жахліва. Хтосьці піша, Серега піша, передай мне привет, я из Минска. Ну, передаю тебе привет, Серега, я не ведаю. Это радиостанция, что ли? Ну, глядзіце, то бок, канешне, на жаль, вось так все адбылося, але я думаю, што у будучыні мы, па-першае, будзе больш асцярожная забудова гарадоў, будзе больш квартальная, і будзе гэтых велізарных новай версіі мапідавак па 17 паверхаў. Я спадзяюся, і нейкія рэчы, мабыць, штосьці мы зможам аднавіць, адбудаваць, і ввогуле ствараць такую, дзе смаглі захаваць, там захоўваць і развіваць гістарычныя раёны, а там, дзе не смаглі захаваць, ну, хоць штосьці, не ведаю, там рабіць. Але вось Варшаву аднавілі, ну, гістарычны цэнтр ввогуле з нуля, у мяне нават мабыць, у мяне нават часопіс ёсць архітэктурны, дзе ёсць выявы таго, як проста палац там каралеўскі гэты проста з нуля. Фактычна яго не было, яго аднавілі. Вось, таму, калі задасца мэтай, можна ўсё. Вось, спадзяюся, што будуць прыхадзіць да ўлады пасля перамогі не папулісты, а, ну, людзі, якія крыху планоўча думаюць і аб гарадах, аб розным развіцці, не толькі нейкія там вось, масты на квадрацыкле адчыняць будуць. Вось. Вільнюс цудоўна захаваўся. Так, Вільнюс цудоўна захаваўся, бачыце. І, кстати, дарэчы, вось склон узмацнялі, у адрозненне ад агародні. І склон узмацнялі там, дзе была фара Вітаўта, і дзякуючы гэтаму нашлі парэжскі Кастуся Каліноўскага. Так. Мабыць, не зусім да места, але неўзабаве страцілі першае дэпо трамвайнае, першае тралейбуснае. Ну, бачыце, аддалі А100 кампаніі, вось хтосьці піша пра тралейбусна-трамвайнае дэпо Мінска. Я так разумею пра гэта месца. Аддалі кампаніі А100. Маглі аддаць увогуле дані, тады б проста краявід плошчы Перамогі затмілі бы нейкія там 25-павярховікі. І, на жаль, канешне, страцілі. Я думаў, што А100 як такая культурніцкая кампанія, яны крыху там захаваюць нейкія цэха там для культурніцкіх нейкіх плясовак, але я так разумею, што не. Ды і ўвогуле зараз рынак нерухомасці такі ў Мінскі, што я не ведаю, ці пабудуюць там штосьці. Так. Вось, ну, пішыце, калі ў каго ёсць пытанні наконт таго гістарычнага перыяда канца 19 стагоддзя, пачатку 20-го. Штосьці, мне яшчэ нейкія выявы захаваліся. Это жыхары Мінска 19 стагоддзя. Ой, 20-го пачатку стагоддзя. Як бачыце, вось была вежа, гадзіннікавая вежа і калегіум побач на плошчы Свабоды. То бок быў гадзіннік, ну, як за ўсіх еўрапейскіх гарадах у цэнтры горада,
ёсць гадзіннікавая вежа, гэта як ратуша, толькі ратушу тады знеслі імперцы, вось, зрывалі, наколькі я ведаю. О, Але сябры. гэта быў Мгм. так само. Кажы. Наконт ратушы, калі цікава, магу распавесці пра беластоцкую ратушу. Добра. І магу нават скінуць некалькі выяваў, каб было яшчэ цікавей. Можаш прыняць і паказаць? Не, ну ты можаш свой экран просто расшарыць, ну ці як там. Не? Ну, я не ведаю, ці... Можа, давай я лепш скіну, каб было, скажем так, прасцей. Не хочу, каб тут яшчэ дадаткова зноў нешта завесілася, бо і так прытармажвае, і так, я думаю, што будзе прасцей. Атрымаў? Так, Чырвоная армія, там ратуша. А Вось, вось ратуша. Вось, мы трошечки пераскочым зараз у 39-й год і распавяду такую цікавую гісторыю. Ну, думаю, што для тых, хто цікавіцца гісторыяй, яна будзе цікавай. А датычыць на беластоцкай ратушы. Скажем, ратуша сама па сабе, яна беластоцкая цікавая тым, што яна ніколі не выконвала функцыі магістрату. Яна як бы была збудаваная, можа быць, спачатку малюначак першы, так. Яна была збудаваная у часы, калі вось Беласток пачынаў разрастацца, калі мясцовыя магнаты браніцкія хацелі стварыць, скажем, зрабіць з паселішча, зрабіць горад, скажем, вядома. Бо адна справа валодаць нейкім паселішчам, а яшчэ справа горадам, вядома што. Ну і вось, гэта, скажем, паходзіць яшчэ з тых часоў. Але калі ўжо, скажем, бліжэй да нашага часу, тут яшчэ просто цікавостка, як бы дадаткова 39-й год, усе ведаеце вы зараз, што зараз раскручваецца фішка з 39-м годам, якое нібыта было годам уз'яднання, там 17 верасня, там ля-ля-ля, там і такога кшталту гісторыі. Ну дык вось. Беласток, я думаю, што не ўсе ведаюць, стаў на пэўны час сталіцай заходняй Беларусі, калі ў 39-м годзе Чырвоная армія заняла ўсход. І... Алло? Штосьці з сувяззю некі. І там цалкам падкантрольны. І вось, што цікава. Ратушу беластоцкую да разбурэння у 40-м годзе ўжо. І пасля разбурэння пляцоўка, пакажы, кай ласачка, той другі малюначак. Значыць, так, вырашылі ратушу разабраць, хаця яна не была пашкоджаная, каб стварыць пляцоўку пад помнік. На месцы ратушы саветы планавалі збудаваць помнік у гонар аб'яднання заходняй Беларусі з БСР. Вось, дарэчы, захаваўся, вы бачыце, там можна пабачыць на першай частцы фотаздымка ратуша як яна была разабрана, і ўжо на другой частцы ўжо знішчаная саветамі вось у 40-м годзе пад ноль расчышчаная пляцоўка. І вось на этой пляцоўцы можна пабачыць часовы помнік, які з'явіўся на месцы ратушы. Там было пазначана, што тут будзе усталяваны помнік у гонар аб'яднання заходняй Беларусі з БССР. Быў аб'яўлены конкурс, ужо як бы былі там пэўныя ўмовы, скажем, былі створаны нават пэўныя эскізы, але да стварэння помніка не дайшло, бо пачалася другая сусветная вайна. Прабачце, вайна саветаў з немцамі. Другая сусветная вайна пачалася ў 39-м годзе. Вось. І на месцы ратушы саветы планавалі паставіць такі помнік у гонар аб'яднання заходняй Беларусі з БССР. Да гэтага не дайшло,
Але што цікава, у гарадской міфалогіі невядома адкуль пэўны час функцыянавала гісторыя, прычым агульна прынятая, паўсюдна пісалася, што на месцы ратушы саветы збіраліся паставіць вялізны помнік Сталіну. Невядома адкуль гэта ўзялося, хто гэта прыдумаў. Ну але я раскапаў, знайшоў менавіта этой фотаздымак, там документы, там іншыя, якія сведчаць там пра тое, што быў аб'яўлены конкурс, узоры помнікаў. Ну і там пасля таго, як я некалькі год, умоўна кажучы, гэта ўсё прамаваў і там, скажем, піарыў эту гісторыю, ну там ўсё ж такі в мясцовым гарадскім музеі прынялі, зразумелі, што ўсё ж такі папярэдняя версія не зусім дакладная, не пацвердзілася, пра помнік Сталіну аказалася выдуманай міфам. Ну і у новым даведніку, які выйшаў, ужо пазначана, што на месцы ратушы павінен быў з'явіцца помнік у гонар аб'яднання Заходняй Беларусі з БССР, а не помнік Сталіну. Ну, то бок, такая цікавостка, звязаная з беларускай ратушай. Спытвае вельмі цудоўны чалавек. Якую, дарэчы, аднавілі пасля вайны ў 50-х годах. Ратушу, так? Так, ратушу з нуля. Шведня. Цудоўна. Цудоўны чалавек спытвае, што захавалася там в Беларусі, ці ў Беластоку, я так разумею, менавіта з габрэйскай архітэктуры. Захаваліся будынкі некалькіх сінагогаў, асобныя камяніцы. Ну, тое-сёе захавалася насамрэч вельмі шмат, непараўнальна з тым, што было да вайны, бо Беласток быў знішчаны, як і Варшава, а можа нават і больш, процентаў на 80. Таму, вельмі мала. Это проста асобныя будынкі, некаторыя з іх адноўленыя, у некаторых зараз нейкія установы. Там, напрыклад, у некалькіх будынках, якія раней былі сінагогамі, цяпер у іх месцяцца банкі, у іншых нічога няма, стаяць такія пустастаны проста без ужытку. То бок, вельмі розныя гісторыі будынкаў, розныя лёсы гэтых будынкаў, таму тут па-рознаму. Тое-сёе захавалася, але, на жаль, мала, вельмі мала. Ну так, у Мінску, кстати, дарэчы, у Мінску гэты жахлівы будынак Белпромпраекта, які зараз не упрыгожваюць горад, побач з станцыяй метро Неміга, там дзе этот Бургер Кинг, ці што. На месцы менавіта Бургер Кинга была самая там старажытная ў Мінску сінагога. Але яе зруйнавалі таксама, таму што як жа так? Якія сінагогі, калі мы тут будуем нейкі гэты навукова-даследавацельскі інстытут. Так. Слухайце, ўжо мы амаль гадзіну з вами размаўляем, а вас заглядзіць ўсё ж такі столькі ж людзей, колькі ў пачатку. Але вы маўчыце. Чамусьці вы маўчыце? Трэба пісаць. Пішыце, таму вы ўжо свае канчатковыя нейкія пытанні госцю мне задавайце. У нас прыкладна пораўну людзей пісала і за трамвайную галіну, якую зараз у Вроцлаве, трамвайная аўтобусная галіна, поўнасцю аддзеленая ад трафіка, будуецца зараз. І пра Вроцлаўскі вакзал таксама вельмі цікава. І пораўну, што мне знімаць далей. Але я думаю, што зніму пра вакзал. Чаму? Таму што зараз крыху будаўніцтва там спынілася, таму што нейкія парэшткі там знайшлі. А я думаю, што калі будзе лепей сітуацыя з ковідам, з будаўніцтвам, можа, я калісьці знайду каго, каб афіцыйна ўжо прям на будаўніцтве быць і здымаць прям нормально, так нейкае в'ю, мабыць, узяць у там людзей, якія далучоныя да гэтага праекту. А вакзал можна і зараз зняць, таму думаю, што так.
Усё схахавалі за 5-павярховікамі. Ну так. Так што, гледачы, пішыце, што вам цікава. Увогуле, Вось, дарэчы, пішыце. зараз могу скінуць некалькі фотаздымачкаў, як, скажем, Беласток выглядаў у часы БНР, калі Ну, цікава. вось добра, будзе вельмі добра. Цікава, ці хтосьці зараз у Мінску знаходзіцца з гледачоў, пішыце, што там у вас адбываецца. Так. Может быть, такі фотаздымачак з часоў Расійскай імперіі. Гэта ўжо перыяд Першай сусветнай вайны. Ну, Ось цэнтр Беластока. цудоўная пешаходная вуліца, але там, я не разумею, гэта павозкі ці што гэта? Дзе? Ну так, павозкі, а там такія Так, длінныя так. рэчы, доўгія. Ну так, я разумею, мабыць, брёўны везуць, ці што там, дрэвы нейкія на лашадзях. Але цудоўная архітэктура, ну, на жаль, не так шмат. А вось такі фотаздымак, гэта можна шмат дзе пабачыць, у якіх гарадах Беларусі. Вось мой родны горад Рэчыца таксама ёсць прыкладна такі фотаздымак. Такі вялікі пешаходна-ізвозчаскі, ці як, прабачце па-беларуску, рух, так. Рынак, я так разумею. Так. Вось. Але, бачыце, у раўнамернай градабудаўніцтве, дзе няма вось гэтых велізарных шматпавярховікаў, вельмі лёгка рабіць архітэктурныя акцэнты і дамінанты. То есть невялікшыя даволі вежы, ратушы, царквы, яны ўжо фармуюць цудоўны краявід. А каб сфармаваць нейкую дамінанту архітэктурную у забудове савецкай, то трэба там нейкі 16-25 павярховік ставіць, і не факт, што ён будзе там добра выглядаць. Мінскі былі фейерверкі, я гуляў праз праспект пасля работы, в цэлым было ціха. Якія будынкі помнікі? Спытываю. А што трэба было, вось спытвае моя жонка, а што было б налепей вяртаць, перебудоўваць у Беларусі з таго, што было ў БНР? Не ведаю, я б, канешне, быў рад, калі бы в горадзе Фару Вітаўта аднавілі, напрыклад, не ведаю. Ну, але я не ведаю, з чаго яе аднаўляць. То бок, праектаў няма, ўсё, вось, наш паднявольны Беласток. Вось, дарэчы, публікацыя з выдання часоў БНР. Гэта, я дакладна зараз не скажу, што за часопіс, але вось гэта менавіта публікацыя з таго перыяду. Слава табе, наш белы партаўнік. Цікава. Белая рэчка, Бельск. Так, гэта часопіс Міністэрства беларускіх спраў, які выдаваўся ўрадам БНР у Коўне. Вось гэта публікацыя з аднаго з гэтых выданняў. Ну так, гэта. А наконт, ну, хутка потым прыйдзе спадар Пілсудскі. Гэта, я просто так разумею, што вось калі ў горадзе польскам няма помніка Пілсудскаму, то гэта, ну, гэта я не ведаю, я просто куды не ездзіў, гэта як прыкладна у нас. Не, ну так. Нет, але как бы
для сваёй радзімы вялікі чалавек. Вось. Ну, нема чого здивлятися. Ну так, суд над Віслою. Так, Фурманський. Вышэй глядзі. До речі, на конт Пілсудського Да. зараз ще одну публікацію покажу. Може хтось і пам'ятає, пэўны час, ну, гэта ў 2000-х, існавала такая легенда, што Пілсудскі быў беларусам. Ну, это як бы не пацвердзілася, вядома, што магчыма, штосьці ў гэтым і было, ну, бо Пілсудскі ведаў беларускую мову. Самае цікавае, што, да рэчы, калі палякі захапілі Мінск, і была ўрачыстая там сустрэча з гараджанамі, і па-беларуску выступалі дзве асобы. Алесь Гарун, беларускі дзеяч, і Пілсудскі. Ось такая цікавая. Ну, это на плошчы Свабоды я бачыў, Пілсудскі так, стаяў. Так. Так что такая цікавая, конечно, легенда. Ну так. Добра. Дзякуй усім, хто глядзеў і глядзіць. Віншую ўсіх з вялікім святам. Няхай наступнае свята, ну гэта ўжо дакладна, наступнае свята мы святкую у вольнай Беларусі. Дзякуй вялікі табе, Алексей. Дзякуй. Калі я прыеду ў Беласток, я думаю, што я прыеду. Так, абавязкова, канешне, запрашаю ўсіх там. Так. Калі хтосьці будзе, то з радасцю праведу экскурсію, бо я, кажу, ўжо некалькі гадоў займаюся зборам такіх цікавостак, фактаў розных, праводжу экскурсіі. Вось, да рэчы, яшчэ да эпідэміі даволі часта даводзілася праводзіць экскурсіі, вось менавіта па беларускіх месцах, па Беластоку. Так што, калі ласка, запрашаю ў Беласток на экскурсію па беларускіх месцах, па месцах, звязаных з беларускай гісторыяй і культурай. Дзякуй вялікі. Маім гледачам, ведаеце, у меня па аўторагам ролікі. Штосьці да будзе. Вось. Спадзяюся, што вакзал, просто я хачу вакзал вельмі падрабязна зняць, таму што і сам вакзал яшчэ Аўстрыя пабудавала, і потым як яго мадэрнізавалі, і не парушыў архітэктуру, наколькі цудоўна ўнутры знаходзіцца, і там розныя моманты транспартнага характару, там ёсць моманты цудоўныя наконт ландшафтнай архітэктуры, наконт азелянення, наконт там розных рэчаў, таму хочацца нейкі велізарны ролік, а вы ведаеце, што ў мяне вулічная тэхніка для здымак скачыць, гук там скачыць і гэтак далей. Я пакуль нічога не магу з гэтым ніяк дарабіць гук, таму што проста тэхніка такая, а як я магу яго дарабіць, калі у меня пакуль няма момантаў ніякіх адрамантаваць тэлефон. Ну, я не ведаю, што з ім здарылася, што ні праз вонкавы мікрафон, ні праз гэта нармальна не запісваю. То, ну, я пастараюсь некалькі дубляў рабіць, паглядзім. Таму заставайцеся на маім канале, ўсё будзе цудоўна, мы пераможам. Зараз я прачытаю апошнюю. Так, піша канал, вельмі цудоўны канал, кстати, таксама подписывайтесь, Гарбата з Ангелай, гэта канал моей жонкі, піша моя жонка. Чула такую легенду, ну, але заўжды думала, што гэта жарт. Ну, наконт Пілсудскага і гэтага дзеяча беларускага. Аказвалася, што гэта правда. Так. І у Алексея цудоўнай экскурсіі правёў для нас сяброўкамі. Вось людзі ўдзячны і памятаюсь і зараз. Таму усім добрага чацвярга, тым, хто ў Беларусі, цудоўнай нядзелі і суботы таксама, і сёння вечар добра адсвяткаваць. До сустрэчы, жыве Беларусь. До сустрэчы, жыве Беларусь, жыве вечна. Так, сегодня, кстати, я с бело-червоно-белым стягом по Вроцлаву катался на ровері, и мне несколько разов встречали люди, просто «Живи Беларусь» выкликали. Я такой «Живи вечно» сразу, потому что не все отказываются, кстати, «Живи вечно», чомусь, до речі. Ніяк так.
Добре, тоді ми розвітуємося. Ось,